1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Доброго ранку! 4, 1, 2. Усім салют. 4. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Уставайте з ложкаў і долучайтеся до ранішняй зарадкі. А наступне наше практикування має назву «Обдимі сябра». Я абдыму і Лесіка, і Касю, таму што яны мае лепшыя сябры. Дарэчы, абдымкі со сваімі блізкімі ці лепшымі сябрамі не толькі паляпшаюць настрой, але і дадаюць здароўя. Так, гэта даўно даказана вучонымі. І колькі разоў на дзень карысна абдымацца? Не менш за 4. О, раю зрабіць вам гэта 8 разоў. А яшчэ лепш 12. І калі будзеце абдымаць сваіх родных, абавязкова скажыце, як вы іх любіце. Мае любімыя Кася і Лесік. Карыснай ранішняй парадай мы падзяліліся? Падзяліліся. Цяпер сакрэт абдымкаў будуць ведаць усе, хто своечасова ўключыў добраранак. Дарэчы, я сёння прачнулася рана-рана, калі яшчэ сонейка не ўзышло. А ўсё з-за таго, што хацела паслухаць канцэрт. Ранішнія спевы птушак. Адгадаў, Лесік, яны так мілагучна спявалі. Я здзіўляюся, калі птушкі паспяваюць адпачнуць. Яны ж увесь час выдаюць трэлі. Сапраўды, некаторыя птушкі спяць вельмі кароткі час. Ёсць прадстаўнікі пярнатых, якім дастаткова адпачнуць усяго некалькі хвілін, і яны зноў гатовыя да палёту і спеваў. О, а многія птушкі могуць падрамаць нават падчас палёту. Напрыклад, стрыжы. О, яны лятаюць некалькі гадоў без перапынку, пры гэтым і харчуюцца, і спяць. І, што дзіўна, стрыжы не падаюць на зямлю, нават калі спяць у паветры. А я ведаю, што многія птушкі спяць толькі з адным заплюшчаным вочкам. Гэта каб не губляць пільнасці. Адно вочка спіць, другое глядзіць, і наадварот. А совы, напрыклад, спяць, пакуль свеціць сонейка, і лятаюць ноччу. Цікава, а каго з птушак можна назваць самымі вялікімі сонямі? Тут лідарам з'яўляецца амерыканскі белагорлы казадой. О, напэўна, гэта птушка не любіць своечасова класціся спаць, і таму ёй складана прачынацца зранку. Амерыканскі белагорлы казадой можа праспаць некалькі месяцаў. Ого, так робіць мядзведзь, калі кладзецца ў зімовую спячку. І казадой таксама адпраўляецца ў спячку. У бярлогу? Не, ён робіць сабе схованку ў якой-небудзь расколіне і ў галодны перыяд спіць. А калі з'яўляецца многа насякомых, прачынаецца. Цікава, а ці робяць птушкі зарадку, калі прачынаюцца? Я ў гэтым упэўнена. Напрыклад, совы павольна паварочваюць галаву ў адзін бок, а потым у другі. Давайте разам зробім любімае практыкаванне савы. Разам павернем галаву ў адзін бок, а потым у другі. 1, 2, 3, 4. О, так, цудоўнае практыкаванне. А зараз давайте спачатку заплюшчым адно вочка, а потым другое. Гэта таксама зарадка ад савы. Одно, другое, одно, другое. Ой, цудоўна, што мы і вошкі патрэніравалі, таму што зараз самы час уважліва паглядзець ранішні мультфільм. Нядаўна мы з Лесікам наведалі вельмі гасцінных жывёл. Паспрабуйце адгадаць, у каго мы былі. Падказка будзе? О, гэтыя жывёлы носяць ганаровае званне лепшых будаўнікоў. Больш падказак можаце не даваць. І так усё зразумела. Вы наведалі баброў. Ха, правільна! Мы з Лесікам шмат чаго даведаліся пра гэтых працавітых дружных звяроў. І гатовыя пазнаёміць з бабрамі і вас. Бабры могуць пахваліцца моцнымі і здаровымі зубамі. Яны не баяцца стаматолагаў. А ўсё таму, што бабры ласуюцца толькі самай карыснай ежай. Вітамінныя яблыкі.
тое, што трэба. Спачатку трэба добра падсілкавацца, а потым ужо і за працу брацца. З-за вялікай колькасці жалеза зубы ў іх трывалыя і маюць аранжавы колер. І пры гэтым растуць усё жыццё. Вельмі дзіўны у баброў хвост. На ім няма поўсці, а толькі скура. За такой асаблівасці у 18 стагоддзі бабра прызначылі рыбай і лічылі так доўгі час. О, нішто сабе рыбка, праўда? Унікальны хвост дапамагае бабру не толькі добра плаваць, але і зручна сядзець на сушы. Хвост быццам складное крэсла, якое гаспадар заўсёды носіць з сабой. Бабры аднолькавы час праводзяць і ў вадзе, і на сушы. Для плавання ў гэтых жывёл шмат прыстасаванняў. І перапонкі паміж пальцаў, і магчымасць замкнуць ноздры і вушныя адтуліны пад вадой. А вочы падчас нырання прыкрываюцца празрыстай плёнкай, быццам акулярамі. Бабёр цудоўны спартсмен. Ён нырае на глыбіню больш за 4 метры. І пры гэтым умее затрымліваць дыханне да 5 хвілін. Гэта траваедныя жывёлы. Кара, парасткі асіны, таполі, бярозы, вярбы – сапраўдны прысмак для бабра. Але не адмовяцца яны і ад травы, і ад жалудоў, і ад яблычка на дэсерт. Паваленае дрэва сям'я баброў старанна разрабляе. Перагрызаюць яго на некалькі частак, аддзяляюць галінкі, а потым усё гэта сплаўляюць да сваёй хаткі ці плаціны. Хаткі баброў – асобныя творы архітэктуры. Можна параўнаць іх з утульным катэджам, дзе ёсць і спальні, і кладоўкі. Уваход у сваю хатку бабры старанна абараняюць ад драпежнікаў. Дзеля гэтага ніжэй свайго пасялення яны ствараюць плаціну, якая рэгулюе ўзровень вады і не дае апускацца ніжэй уваходу ў хатку. Будуюць такія плаціны бабры вельмі хутка і заўсёды вельмі трывала і якасна. Працуе ўся сям'я, грызуць і нясуць часткі дрэва. Так што працавітасці і сяброўству баброў можна толькі пазайздросціць. Дзякуй за цікавае знаёмства. Прапаную ў хуткім часе яшчэ раз наведаць працавітую сям'ю баброў. Я не супраць. Паглядзім, што яны паспеюць пабудаваць. Зараз бабры ўжо за працай, а вось у гледачоў Добраранка ёсць магчымасць цудоўна адпачнуць за праглядам любімага мультфільма. Ведаеце, якая ў мяне мара? Кася, я ведаю, што твае мары мяняюцца некалькі разоў на дзень. Я не ўпэўнены, што ты сама памятаеш усе. Гэта вы дакладна прыкмецілі. Але ёсць у мяне вельмі даўняя мара. І я ўпэўнена, што ў хуткім часе яна здзейсніцца. Раскажаш, што за яна? Так, я мару пракаціцца верхам на слане. Ух ты! І не будзеш баяцца вышыні? Трошачкі буду, але я ўпэўнена, што змагу пасябраваць нават з самым вялікім сланом. Калі цябе так вабяць сланы, адкажы, калі ласка, Кася, што ты пра іх ведаеш? Што сланы бываюць афрыканскімі і індыйскімі. І як іх можна адрозніць? О, глядзіце на вушы. У афрыканскіх сланоў яны вялізныя, акруглыя, а ў індыйскіх меншыя і завостраныя. Яшчэ афрыканскія сланы значна большыя па памерах. Так, і ў іх вялізныя біўні. А вось у індыйскіх сланоў яны бываюць толькі ў самцоў, а могуць і ўвогуле адсутнічаць. Так, а хто мне адкажа, хобат у слана гэта нос, рот ці рука? У тваім пытанні нейкі падвох, Лясік. Сам адказвай на яго. Калі ласка, хобат для слана гэта і нос, ім ён дыхае, і верхняя губа. Але на самой справе гэта рука. Нішто сабе. Уявіце, на канцы хобата ёсць пальцы. У афрыканскіх сланоў 2, у індыйскіх 1. Пальцы дазваляюць рабіць усё, што заўгодна. Падняць з зямлі дробны прадмет, несці штосьці цяжкае ці адкінуць далей назойлівага суседа. Ой, а мне падабаецца, як слон набірае хобатам ваду, а потым палівае сябе быццам з душа. А яшчэ слон можа знаходзіцца пад вадой, выставіўшы толькі хобат на паверхню і праз яго дыхаць. Ой,
Ой, мне яшчэ больш захацелася ўбачыць сапраўднага слана і з ім пасябраваць. Кася, калі нечага вельмі жадаеш, яно абавязкова здзейсніцца. А пакуль Кася марыць пра слана, я прапаную ўсім паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Надышоў час развітвацца. Жадаем цудоўнага дня і цікавых адкрыццяў. А зараз давайте дамовімся пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добрарані!